Беларускі прэс-урок робіцца для папулярызацыі беларускай мовы і літаратуры. І на яго ў Магілёве запрасілі малодшых школьнікаў. Што будзеце рабіць тут? Чытаць па-беларуску. А ўмееце? Да. Гутарка са школьнікамі, канечне, пра родную мову. Нагадаю, што гэта мова сонца і што гэтую мову трэба зберагаць. Гэта мова цяпла наша. І гэта ёсць душа народа. На уроку зала ўрачыстасці ў ратушы прыйшлі каля сотні дзяцей. Я буду ведаць беларускую мову. На уроку было шмат прэсы, але дзеці, узброеныя тэлефонамі і смартфонамі, вялі ўласныя здымкі цікавага мерапрыемства. І пры гэтым не адрываліся ад асноўнага працэсу, адказвалі на пытанні і размаўлялі на беларускай мове. Я яе люблю. Нужна шанаваць, таму што беларуская мова – мова нашага народу. А ты беларус? А я беларус. Зорка уроку – брамнік футбольнага клуба «Днепр», які прапаноўваў дзецям перакласці словы пра спорт з рускай на беларускую мову. Чтобы дети тоже тянулись и к знаниям, и также и к спорту. У Магілёве 2 сакавіка прэс-урокі «Чытаем па-беларуску» адбыліся ў ратушы і яшчэ 8 школах і гімназіях. Настаўнікі лічаць, што іх вучні будуць болей размаўляць на роднай мове, чым цяперашнія пакаленні. Таму што мы жывём у Беларусі, гэта наша родная мова, мы яе любім, цікавімся ёю. Сёлета ініцыятыва «Чытаем па-беларуску» упершыню прайшла ў Магілёўскай вобласці, у Крычаве, Асіповічах, Горках, Бабруйску і нарэшце абласным цэнтры. Увогуле 25 навучальных устаноў у райцэнтрах і Магілёве. Ілона Іванова, Віталій Алексеенко. Навіны рэгіёна.